Галюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з хамфам спяваць. Разам з хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы и ты. Гай! Разом з хамфам спявай. Месца побач з дзядзькам Гары. Ён агледзеўся, дзе шукаць выйсце, і раптам ён убачыў дзверы. Аднойчы дзядзька Гары расказваў хамфу казку пра фіялетавага пухнаціка. Ён залез на коня і паскакаў прэч з лесу. Цок, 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 цок. Хамф любіў казкі, што прыдумваў дзядзька Гары. А потым фіялетавы пухнацік скокнуў у лодку і паплыў насустрач хвалям. Плюх, плюх, плюх. Казкі дзядзькі Гары вельмі смешныя. І тут у дзверы пазванілі. Здароў, здароў! Вітаю. Вітаю. І тады фіялетавы пухнацік выскачыў з лодкі і апынуўся на беразе. Вітаннечка. Там ён сустрэў зялёнага валасаціка і ружовую крылатку. І ўсе яны жылі доўга і шчасліва ў замку, збудаваным з марозіва. Канец. Здароў, хамф, пагуляем у сланоў! У сланоў? А я хацеў пагуляць у дыназаўраў. І хамф з сябрамі разам гулялі ў дыназаўраў. А дзядзька Гары быў найбольшым з дыназаўраў. Дыназаўры абед! І настаў час абедаць. Можна мне сесці побач з дзядзькам Гары? І я хачу сесці побач з дзядзькам Гары. І я хачу сесці побач з дзядзькам Гары. Усе не могуць сесці побач з дзядзькам Гары. Ён мае толькі два бакі. А я магу. Уоллес, гэта маё крэсла. А хочаш сесці насупраць, хамф? Так я змагу цябе бачыць. І Лун села з аднаго боку ад дзядзькі Гары, Уоллес сеў з другога. А хамф сеў насупраць дзядзькі Гары. І ўсе разам паабедалі. А потым зноў пазванілі ў дзверы. Цікава, хто гэта? Я здагадваюся. Вітаю. Вітаю. Флора! Гэта была Флора, сяброўка дзядзькі Гары. Вітаю! Яшчэ адзін мой любімы пухнацік. Па абедзе дзядзька Гары і Флора павялі хамфа з сябрамі ў парк. Пагуляем у дыназаўраў у парку. Можна мне трымацца за твою руку, дзядзька Гары? І я хачу трымацца за тваю руку. І я хачу трымацца за руку дзядзькі Гары. Нельга ўсім трымацца за маю руку. Іх толькі дзве. А ніхто не хоча патрымацца за маю руку. Я хачу! І я! Я думаю, дзядзька Гары хоча патрымацца за твою руку, бо ён твой каханы. Ведаю. Я буду трымаць крыло Лун, а Лун будзе трымаць другую руку Флоры. І тады мы зробім так. Я таксама так хачу. І я, і я, і я! Добра, добра. Але пачакайце, пакуль дойдзем да парку. Тады ўсе так паспрабуюць. І хамф трымаўся за другую руку Флоры. А Уоллес трымаўся за другую руку дзядзькі Гары. А Лун была ў сярэдзіне.
пакуль яны не дайшлі да парку, і не настала чарга Хамфа і Уоллеса. Ха-ха, цяпер пагушкаюся я. А потым дзядзька Гары пакружыў Хамфа як самалёт. А Флора пакружыла Уоллеса як самалёт. А Лун расправіла крылы і таксама пакружылася як самалёт. Весела было гуляць у парку з Флорай і дзядзькам Гары. Хамф з Уоллесам і Лун пайшлі гуляць на пляцоўцы. А дзядзька Гара і Флора сядзелі разам на лаўцы і трымаліся за рукі. І ўсе яны трымаліся за рукі, калі дзядзька Гара і Флора павялі дзяцей дамоў. Паглядзіце на гэта! Паглядзіце! А можаш прыдумаць яшчэ казку, дзядзька Гары? Яшчэ казку! Яшчэ казку! Калі ласка, дзядзька Гары. Добра, раскажу яшчэ казку. Можна сесці на калені? І я хачу сесці на калені да дзядзькі Гары. І я хачу, калі ласка. І дзядзька Гары расказаў яшчэ адну казку. Фіялетавы пухнаты самалёт сказаў, што паляціць на поўнач. А ружовы крылаты самалёт паляціць на поўдзень. І гэта казка таксама была вельмі смешная. І ровары, ружовы крылаты ровар і фіялетавы пухнаты. Здавалася, яны застануцца там назаўжды. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Александры Савіцкай.